Драматургу, празаіку, кінасцэнарысту Алексею Дударову уласціва вельмі тонкае пачуццё прыналежнасці да таго, што найбольш хвалюе кожнага і ўсіх. Таму такі шырокі поспех маюць п'есы «Парог», «Вечар». Убачыўшыя свет на сцэне акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы, яны ідуць сёння ў 100 тэатрах нашай краіны. Яго задумлівы погляд сведчыць пра пастаянную работу думкі, яго рухомасць і працаздольнасць, гавораць пра актыўнасць, нераўнадушы і запатрабавальнасць. Ён чалавек слова і справы. Ён непахісны ў прынцыповых, выпрацаваных і неаднаразова пацверджаных жыццём пытаннях і сітуацыях. І з гатоўнасцю і цікавасцю выслухае чужое, цікавае, з рацыянальным зернем меркавання. Па-сапраўднаму плённы ён працуе толькі тады, калі для гэтага няма ні ўмоў, ні часу. Многія яго творы сталі хрэстаматыйнымі. Яго п'есы прымаюцца да пастаноўкі больш чым у сотні тэатрах былога Савецкага Саюза. Ён любіць класічную музыку. З сучаснай эстрады аддае перавагу гурту «Любэ». Не курыць і не стамляецца заклікаць іншых адмовіцца ад дрэннай звычкі. Адпачываць не ўмее. Любіць сала і ўсё, што падсмажана на вуголлях. Ён імкнецца выканаць у жыцці хаця б задачу мінімум, не пагоршыць душу, з якой з'явіўся ў гэтым свеце. І ўжо зусім добра, хаця б крыху яе палепшыць. Ён спачувае любому чалавеку яго жаданне, каб усе людзі былі звязаны паміж сабой не толькі праз інтэрнэт, але і праз уласную душу на падставе любові. Заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі, лаўрэат дзяржаўнай прэміі СССР, лаўрэат прэміі саюзнай дзяржавы ў галіне літаратуры, старшыня Саюза тэатральных дзеячаў, кіраўнік драматычнага тэатра беларускай арміі, сцэнарыст шэрагу усенародна любімых фільмаў, вядомы драматург Алексей Дударов.